Чым жыве сучасная моладзь, што такое патрыятызм і якія ініцыятывы патрэбны краіне. Магчымасць рэалізаваць свае здольнасці на карысць радзіме адкрывае новы маладзёжны рух «Іскра». Ён павінны аб'яднаць пад патранатам Белай Русі самых актыўных і неабыякавых прадстаўнікоў падрастаючага пакалення. І кадэцкае вучылішча – адна з тых устаноў, куды юныя патрыёты прыходзяць за ведамі і навыкамі. Здесь учатся мотивированные ребята, которые не просто носят военную форму, это ребята школьного возраста, которые желают связать свою судьбу в дальнейшем со службой Родине. Принято, что дети – наше будущее, от того, как мы воспитаем наших детей, будет зависеть развитие нашей страны, будущее нашей страны. Самое главное, ребят, поддержать, самое главное, нацелить, где-то поставить определенные ориентиры. Это патриотизм, это любовь к родине, это чувство долга перед нашим государством, перед нашим отечеством. У рамках рэспубліканскай акцыі «Партыя дзецям» у падарунак установе перадалі тэлевізар.